Добрый вечер, шановні глядачі. Лукашенко шукає нафту і дарує Кубі даўгі. Завод «Атлант» в кризисе, а ў Браслаўскім раёне колькасць аграсядзібаў упала ў 60 разоў. Аднак такі інвестклімат не палохае турэцкі бізнес, той адкрывае ў Беларусі новую сетку курынага фастфуда. А яшчэ беларусы пераядаюць і застаюцца адной з самых чытацкіх краінаў света. Ці не? Сядайце ямчэй, а лепш возьміце за нешта як наймацней. Мы говорим про айчынную экономику просто. С вами «Атмосфера» и Александр Кнырович. Поехали. У нас мусіць, абавязкова мусіць рвануць газам і нафтою. Шукайце. Гэтай фразе нашага самага галоўнага вусатага нафтавіка і газавіка ўжо больш за 10 гадоў. І вера ў тое, што недзе гэтыя вуглевадароды ёсць, яго не адпускае. Просто чыноўнікі нядбалыя кепска шукаюць або прыхоўваюць, а можа і самі прадаюць на захад. На мінулым тыдні Лукашенко правёў чарговую нараду ў пытаннях здабычы і выкарыстання карысных выкапняў і задаваўся ўсё тымі ж пытаннямі. Маўляў, ну здабывалі ж мы ў савецкія часы 8 мільёнаў тоннаў, чаму цяпер толькі 2? Скончылася? Не веру. Вось было б у нас яшчэ 5 мільёнаў тоннаў на год, былі б мы найбагацейшай краінай. Не былі б. Венесуэла мае самы вялікі запас нафты ў свеце і пры гэтым найбяднейшая дзяржава, што здолела ураніць эканоміку ў 5 разоў. Паміж наяўнасцю запасаў выкапняў і багаццем дзяржавы няма простай сувязі. Дастаткова уважліва паглядзець на мапу Афрыкі, на нашых новых сяброў – Зімбабве, экватарыяльнай Гвінеі ці Конга. Так не працуе. Да і беларуская нафта, нягледзячы на наяўнасць такіх запасаў, цяжка здабывальная і нізкаякасная. У выніку дарагая. Але ж не адною нафтою мы жывыя. Летась ураду ўдалося абрынуць продаж за мяжу звычайнага друзу на чвэрць, а торфу ўдвая. На той жа нарадзе прагучала ідэя ўкласці вялікую суму да $1 мільярда ў распрацоўванне базальтавага радовішча. Я вельмі спадзяюся, што яны проста не знойдуць на гэта грошай. І яшчэ крыху пра дружалюбныя краіны. Белпол падзяліўся інфармацыяй, ва што нам стае сяброўства з рознымі дзіўнымі дзяржавамі, у прыватнасці з Кубаю. Схема такая, сочым за руками. Мы туды нешта пастаўляем, але грошай у іх няма. Таму мы самі сабе плацім, даючы ім жа экспартныя крэдыты. Яны нам шырока усміхаюцца ў адказ і калі прыходзіць час плаціць, не плацяць. Так ужо было ў часы СССР, і вось паводле такой схемы давялося перанесці плацяжы з боку Кубы. Сума, якую мы падарылі, паводле звестак Белполу, 20 мільёнаў еўра. Але гэта толькі пачатак. Кожны раз, калі вы чытаеце, што Беларусь нешта паставіла у Нікарагуа, Зімбабве ці Кенію, майце на ўвазе. Гэта вы ім падарылі. Трактары, белазы з мазамі і шмат іншай карыснай прадукцыі. На заводзе «Атлант» новы генеральны дырэктар, як і на белазе. І калі пра прызямленне ў СІЗА былога генеральнага дырэктара заводу кар'ернай тэхнікі паведамлялі перад самымі калядамі, то такі ж былы гендырэктар «Атланту» таварыш Сакалоўскі перамясціўся крэсла старшыні бярозаўскага райвыканкама. Перамясціўся вельмі нечакана. Наўрад ці гэта можна назваць падвышэннем. Аднак не пасадзілі пакуль. Ужо добра. Пра сур'ёзныя праблемы са збытам лядоўняў, маразільняў і пральных машынаў мімаходзь згадваў пасол Беларусі ў Расіі Дзмітрый Крутой. Так і сказаў: не ведаю, штосьці прадавалі ў 22-м, а ў 23-м не ідуць. Незразумела, маўляў. Давайте паспрабуем дапамагчы Дзмітрыю разабрацца, чаму так адбываецца. А заадно зазірнем у святая святых фінансавую справаздачнасць прадпрыемства. А там ёсць на што паглядзець. Вытворца бытавой тэхнікі «Атлант» – тое самае фамільнае срэбра, якое ні ў якім разе нельга было прыватызаваць, аддаваць нейкім замежнікам і якое трэба было развіваць на дзяржаўны лад самастойна. Першая лядоўня Мінск-1 была выраблена яшчэ ў 62-м годзе. У часы СССР завод, як многія ў БССР, працаваў на ўвесь Саюз. Дык гэтак і задумвалася Беларусь як зборачны цэх. Першы мільён лядоўняў сабралі яшчэ ў 71-м годзе. Потым распад Саюзу, разрыў гаспадарчых сувязяў, гэта завод сяк так перажыў. Яго фінансавыя паказнікі гадоў так 15 таму вельмі і вельмі натхлялі, на адрозненне ад іншых постсавецкіх заводаў. Выпускаюць там пераважна лядоўні, маразільні і пральныя машыны. Гэтая прадукцыя дае 3/4 вытворчасці. І каля 70% прадукцыі з'язджае ў Расію. А тамака... Зрэшты, пра ўсё па парадку.
Што мы ведаем з выступу не толькі пасла крутога, у якім тут паскардзіўся на кепскіх расейцаў, якія больш не жадаюць купляць тэхніку «Атлант», але і са слоў Лукашэнкі і самога новага дырэктара. Ён жа былы намеснік міністра прамысловасці Дмітрый Харитончык. Прадпрыемству ў крытычным становішчы. Склады затаварены і перш чым уладкоўваць іншыя вытворчыя праблемы, напрыклад, запуск новай прадукцыі, трэба уладкоўваць пытанне рэалізацыі. Як гэта выглядае ў лічбах? Тут нам дапаможа расійская статыстыка, вельмі паспяховая для «Атланту» 2022 года. У 2022 годзе было прададзена каля 245 тысяч беларускіх лядоўняў «Атлант». А ўсяго за гэты перыяд у Расіі зарэалізавалі больш за 3 мільёны лядоўняў. То бок практычна кожная шостая лядоўня, набытая расійцамі, была беларускай вытворчасці. Лідарамі на рынку сталі кітайскі бренд «Хайер» 20,6% рынку, карэйскі бренд LG 12,3%, беларускі бренд «Атлант» 6% і італьянскі «Індезіт» і турэцкі «Бека» 5,7% для кожнага. Але гэта быў той самы год, калі расійскі рынок хістава. З яго пайшлі вялікія заходнія бренды. Нішы вызваліліся, але хто гэтым скарыстаўся? Правільна, нашыя ўсходнія партнёры. Менавіта іх і абвінавачвае сённяшняе кіраўніцтва заводу ў праблемах. Маўляў, рынок добры, але туды проста лінулі тавары ўсходніх вытворцаў. Значна таннейшыя, чым беларуская прадукцыя. Ці можна сцвярджаць, што лядоўні «Бека», «Хайер» або LG менш якасныя за «Атлант»? Ох, я бы не спяшаўся. Моцна сумняваюся. Напішыце ў каментарах, можа, я памыляюся. Але калі мы зазірнем на Яндекс.Маркет у Расіі, то на запад двухкамерная лядоўня са знаёмых брэндаў першым пабачым «Стэнол» за 18 тысяч расійскіх рублёў. Потым будуць «Хёндэ», і потым яшчэ «Індезіт». І толькі потым з'явіцца «Атлант» за 23 тысячы. Вам не здаецца, што праблемы са збытам абгрунтаваны? Што закавыка менавіта ў тым, што пасля кароткага у акна магчымасці вы проста больш не трапляеце ў рынак? У самы галоўны для вас адзін з замежных – расійскі рынак. Але і гэта не самае страшнае. Я даўно не зазіраў у справаздачнасць гэтай кампаніі. Заўсёды лічыў, што яна з такімі устойлівымі пазіцыямі на расійскім рынку пачуваецца добра. Зазірнуў. Лепш бы не глядзеў. Гэта яшчэ адное месца, праз якое зліваюцца вашыя грошы. Вядома ж, пад лозунгам «Нікому не аддамо нашу ўласнасць, нам не патрэбная залежнасць». Справаздачнасці 22-23 гадоў, вядома, няма ў адкрытым доступе. Так цяпер прынята хаваць лічбы. Затое вся астатняя справаздачнасць прысутнічае на сайце. За 10 апошніх гадоў завод спрацаваў плюс адзін раз. У 2016 годзе. Увесь астатні час ён ствараў страты 9 з 10 гадоў. І калі верыць лічбам, гэтае нармальнае прадпрыемства банкрут. І даўным-даўно не мае ўласных сродкаў. У лічбах гэта выглядае так. Стандартная гадавая выручка была вышэйшая за 500 мільёнаў долараў, а ў 2021 годзе ўсяго 240 мільёнаў долараў. Падзенне выручкі ў 2 разы. І гэта не эпізод, гэта тренд у тыя гады. У прадпрыемства, калі глядзець на баланс 2021 года, запіхнулі 150 мільёнаў долараў вашых грошай, страту якіх яно напрацавала за 10 гадоў. Страта 180 мільёнаў, але гэта на сённяшні курс долара. У рэальнасці курсы мяняліся, і сума ніяк не меншая за 300 мільёнаў. Ну і асобна за 2021 год страцілі 10 мільёнаў долараў. Так што «Атлант» – гэта яшчэ адзін камень на шыю, які цягне грошы і будзе цягнуць далей. Ніякая змена дырэктара ўжо нічога не зменіць. З галоўнага рынку пайшлі буйныя еўрапейскія брэнды, прыйшлі злыя і значна больш канкурэнтаздольныя ўсходнія. Ці пэўныя мы, што захоўваць прадпрыемства ў дзяржуласнасці было добрай ідэяй? І колькі мы гатовыя за гэта заплаціць? Паводле апошніх звестак на прадпрыемстве працавалі каля 9 тысяч чалавек, а значыць, кожны з іх абышоўся ніяк не меней за 20 тысяч долараў. Калі б вы прымалі рашэнне, вы б уклалі свае ўласныя грошы ў такое стратнае прадпрыемства. Напішыце аб гэтым у каментарах, а мы вернемся да навінаў. А ў Браслаўскім раёне засталося 5 аграсядзібаў з 300. Астатнія не змаглі прайсці перарэгістрацыю. Агулам у краіне лічбы не такія катастрафічныя, хаця скарачэнне значнае. Страты гэтага сектара каля чвэрці ад усіх аб'ектаў, і тэндэнцыя нядобрая.
Сектор агросядзібаў быў узорам правільнага, здаровага стаўлення дзяржавы да развіцця эканомікі. Што было зроблена? Вызначылі сегмент, далі падатковыя льготы і магчымасць крэдытавання. І ўсё. Далей не лезлі сваімі ручкамі ў кіраванне, не камандавалі. Вельмі хутка колькасць аграсядзібаў пераваліла за 3000. Так, не ўсе з іх адпавядалі ідэальнаму ўяўленню пра такі бізнес. Многія фактычна проста здавалі ў арэнду памяшкання. Але каму гэта замінала? У 22 годзе іх паслугамі скарысталіся 560 тысяч асобаў. Гэта больш, чым увесь выезд на адпачынак за мяжу. У 23-м ужо на 20% менш, 450 тысяч. Далей будзе горш. Абклалі іх дадатковымі патрабаваннямі і падаткамі. Былі некалькі тысяч асобаў, якія, можа быць, не плацілі так шмат падаткаў, але самі сабе забяспечвалі і нічога не прасілі ад дзяржавы. Будзе? Ну, неяк яно, вядома, будзе. Толькі не ў Браслаўскім раёне. Вітайце! У Беларусь прыходзіць новая сетка фастфуду – турэцкі CTR Chicken, канкурэнт варожага KFC. Кампанія сур'ёзная, больш за 100 пунктаў у 28 краінах. У тым ліку, у такіх розных, як Швецыя і Самалі, Іспанія ці Аман. Ці будзе яна паспяховая? Ох, я сумняваюся. Калі верыць Белстату, беларусы і так, шчыра кажучы, зажэрліся. Толькі ў дома кожны з'ядае за год 84 кілаграма мяса, 290 кілаграмаў малака і малочных прадуктаў, 74 кілаграмы хлеба. І далей цукар, бульба, яйкі. Колькі можна, таварышы? Куды вы гэта пхаеце? Калі пералічыць дадзеныя Белстату ў калорыі, атрымліваецца амаль па 3500 на чалавека за дзень. Дзіўна, што пры гэтым у сусветным рэйтынгу атлусцення Беларусь месціцца недзе пасярэдзіне, на 101 месцы з 200. Вельмі дзіўна. І так, яшчэ адна мілая падрабязнасць. Дадзеныя Белстату не сыходзяцца з дадзенымі Акадэміі навук. Наконт мяса на 20%, наконт цукру на 50%, а наконт бульбы ў 3 разы. Хлопцы, вы бы неяк сустрэліся, пагаварылі паміж сабой, можа. А то ж зазоры на ўсушку ў труску, ну, надта вялікія. І наша сталая рубрика Качанова. Сёння яна вельмі інтэлігентная. У ёй міністр інфармацыі таварыш Пярцоў, які заявіў, што Беларусь адна з лідарных краінаў у выпуску кніг на асобу. 2,4 штукі за год. Сказаў і нават не усміхнуўся. Скажыце, калі ласка, вы даўно нешта беларускае чыталі? Не з забароненых Алексеевіч, Філіпенкі ці Арлова, а з дазволеных. Ну, можа, Чаргінца? Або мукавозчыка. Ён таксама недавно кнігу выпусціў «Чаму вучыць дзяцей». Хлусіць міністр не ў дробязях. Самыя чытацкія краіны свету, крыху іншых паказнік, але характэрны. Аўстралія, ЗША, Норвегія, Швецыя. Там лічбы каля 20 кніг за год на чалавека. Я думаю, таварыш Пярцоў усё разумее, калі глядзіць на сярэдні тыраж беларускай кнігі – 2500 асобнікаў. Усё ён разумее. Грамадзяне, а вы гатовы? Лукашенко заявіў, што неўзабаве вам, так, асабіста вам, завязе ў двор рошчыну і арматуру, каб вы самі асабіста заштукатурылі там ямы, пад'езд падправілі, ну там лаўку якую збудавалі або гэтую скульптуру, ну як раней, піянер з горнам або дзяўчына з веслом. Тым больш, што у нас жа ёсць з каго ляпіць. Так што вы далёка ад двара не адыходзьце, а то прывязуць, а можа і сам асабіста на самазвале прыедзе, а вас няма. Будзеце потым жаліцца, няўдзячныя. І зноў яго несла на чарговай нарадзе, і зноў ён скардзіўся на народзец, які не разумее, бачце, у якіх умовах жыве і чагось усё патрабуе, жадае чагось ад дзяржавы. Напрыклад, таго ж парадку ў двары, рамонту дарог. Тут, разумееш, вайна, санкцыі, грошай на ўсё не стае і рук. А яны... І відаць было, што так яму крыўдна. Ён нават папрасіў журналістаў лепей тлумачыць, каб, значыць, падведамстве народ увайшоў у становішча і не ціснуў сваімі хацелкамі, пачакаў, значыць. Колькі? Ну, яшчэ гадоў 30. Пакуль наладзіцца, бо яшчэ не наладзілася. Не пашанцавала яму з намі. Гэта факт. Ён усё шчыруе, працуе, нібы пчала, кожны дзень. Сёння
бульбу з кавунамі садзіць, заўтра дырэктароў заводаў, паслязаўтра то ў настаўнікаў хатняе заданне правярае, то аперацыі на сэрца праводзіць. І так штодня. А з намі не пашчасціла. Замінаем у рэалізацыі геніяльных планаў. У ягоным ідэальным свеце беларусы мусяць быць іншымі. Мы мусім толькі кланяцца і дзякаваць за нададзеную магчымасць жыць. І ў вочы зазіраць гэтак аддана. Калі казаць сур'ёзна, то тая савецкая Беларусь, пра якую ён марыў, дзе дзяржава ўсё дае і ўсё кантралюе, не атрымалася. Жыццё значна больш складана, і дэмакратыя, у гэтым выпадку мясцовае самакіраванне, дае значна лепшы вынік. Ну, не прыйдзеш у галаву Байдену ці Макрону у тэлевізары абмяркоўваць вось такія праблемы. Гэта не іхняя справа. Дзяржава дала маху. І дала маху па буйным. Не працуе самая мадэль. Не працуе і не будзе працаваць ніколі. І тут выбар: або прызнаць сваю паразу, сваю некампетэнтнасць, або ізноў вінаваціць няўдзячны народец. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз тыдзень.